Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сябры, откажите, у вас пригожий почерк? Я стараюся писати акуратно. Я так само стараюся, час від часу. Але, щиро кажучи, не вельми розумію, навошта вміти пригоже писати. Можна усю друкувати на комп'ютери. І домашнє задання. А чому ні? Ми ж у 21 стагодді живем. У космос хутка будемо відпочивати, літати. А усе літерки у шитках виводимо. Навошта? Ого, Кася, як тебе гэты теми зачепили? Бо я час від часу отримлюю зауваги за неакуратні шитки. Кася, ти, магчыма, здзівішся, але пісаць ад рукі вельмі карысна. Да ну, гэта ты придумал, разумник? Няпраўда. Каб ты ведала, Кася, акуратнае пісьмо дазваляе актыўна развіваць практычна ўсе аддзелы нашага мозгу. Атрымліваецца, пісьмо сапраўдная гімнастыка для нашага розуму? Менавіта! А таксама трэніроўка для вачэй і нават для мышцаў. Ой, смех. Мы тренируем мышцы пальцаў, якія трымаюць ручку. Зноў памыляешся, Кася. У пісьме удзельнічае не толькі рука, але і ўсё цела. Мышцы шыі, плячэй, спіны. Калі малы піша неакуратна, няправільна трымае спіну, яго цела скавана. Сапраўды, калі сесці няправільна, вельмі хутка стамляешся, і потым усё баліць. Няправільная пасадка пры пісьме можа прывесці да сур'ёзных захворванняў. Ой, Лесик, не палохай. А ты сядзі правільна, і ўсё будзе ў парадку. Сябры, а вы памятаеце, як трэба сядзець пры пісьме? Ногі павінны стаяць пад прамым вуглом, ступні ўпірацца ў падлогу. Ой, а я люблю писать, седячи на канапе. Магчыма, таму, Кася, у цябе не заўсёды атрымліваецца пісаць прыгожа. Менавіта. Пісаць трэба, седячы за сталом. Прычым паміж краем стала і жыватом павінна свабодна змяшчацца далонь. Вось так. Ой, добра, буду писать за столом, уговорили. Прычым лепш выбіраць крэсла са спінкай і прыціскацца да яе прамой спінай. А я памятаю, што адлегласць ад стала да вачэй павінна быць роўна локаць. А праверыць гэта вельмі проста, вось так. Правила на самой справе не складаныя. І што, так можна выпрацаваць прыгожы почерк? Пры пісьме ні ў якім разе нельга спяшацца. А гэта чаму? Таму што чым павольней ты пішаш, тым больш інфармацыі застаецца ў цябе ў галаве. Здорава, напісаў, запомніў. Так што пісаць карысна, а прыгожа пісаць карысна ўдвайне. Напрыклад, раптам ты, Кася, захочаш стаць урачом. Гэта вельмі верагодна. А ўсе медыцынскія дакументы і рэцэпты трэба запаўняць вельмі разборліва. Усё, уговорили. Я буду стараться писать аккуратно. Только я ведаю, что в любой справе необходны перапынки. Кася, але мы пакуль нічога не пісалі. Але размаўлялі пра сур'ёзныя рэчы. Дакладна, нам неабходны перапынак. Добра, перапынак дык перапынак. Глядзі мультфільм, сябры. А зараз збегай, калі ласка, на кухню і прынясі мне банан. Кася, ты што, не паспела паснедаць? Паспела, не ў гэтым справа. А ў чым? Навошта табе спатрэбіўся фрукт, калі ты не збіраешся перакусіць? А я вам зараз раскажу такое. Уяўляеце, ёсць адзін мастак, які на бананах малюе. Маляванне на бананах складана ўявіць. А вы паглядзіце, якія прыгожыя і арыгінальныя работы атрымліваюцца. Прычым матэрыял заўсёды адзін – бананы. Сапраўды, дзіўныя работы. Тут і малюнкі, і разьба. Цікава, як мастаку прыйшла ў галаву ідэя выкарыстоўваць фрукты для творчасці. Выпадкова, як і ўсё геніяльнае. Стэфан Бруше, так завуць мастака, аднойчы падчас перапынку на абед вырашыў дамаляваць бананы ў смешку. Напэўна, каб узняць сабе настрой. Магчыма. Мастак пачаў маляваць на банане вясёлы тварык і заўважыў, як лёгка і прыемна ручка слізгае па паверхні. І тут Стэфан вырашыў, што знайшоў лепшы матэрыял для творчасці. А што, ні мальберт не патрэбен, ні папера. Проста ўзяў ручку ды банан і малюй сабе.
А прагаладаўся, можна падсілкавацца. Асабліва, калі штосьці не атрымалася. Напэўна, няўдалыя работы мастак сапраўды з'ядае, бо іх ніхто не бачыў. А вось тыя, што атрымаліся, Стэфан фатаграфуе і выкладвае у соцсеткі, дзе ў яго шмат падпісчыкаў. І даўно мастак займаецца, я думаю, творчасцю. Ужо 7 гадоў. Ого! І колькі работ за гэты час зрабіў аматар бананаў. Вядома, Стэфану, як і любому мастаку, патрэбна натхненне. Але ён стараецца амаль кожны дзень радаваць падпісчыкаў новымі работамі. Кожны дзень цэлых 7 гадоў. Нават складана падлічыць, колькі атрымаецца. А не трэба нічога падлічваць. Лепш проста захапіцца фантазіяй мастака, якіх толькі сюжэтаў яго няма. І смешныя фігуркі жывёл, і копіі вядомых карцін, і кадры з фільмаў. Лесік, Лесік! Што, Кася? А ты можаш адшукаць Стэфана ў соцсетках і пасябраваць з ім? Чаму не? Магу. Ты таксама хочаш навучыцца маляваць на бананах, Кася? Не-а! Хачу заказаць мастаку асабісты партрэт на банане. Я ўвогуле хачу сабраць калекцыю сваіх партрэтаў у розных тэхніках. Якая ты у нас сціплая, Кася. Ну, добра. Мы попросім у мастака, каб ён зрабіў на банане партрэты ўсіх вядучых добраранка. І зробім цэлую бананава-мастацкую выставу. Дамовіліся. Я адшукаю Стэфана і напишу яму. Дзякуй, Лесік, ура! А зараз мыцік, сябры. Сябры, а вы ведаеце, хто такі крапіўнік? Хтосьці, хто зваліўся ў крапіву. Ой, гэта, напэўна, балюча. Дзяўчынкі, не хвалюйцеся. Ніхто нікуды не зваліўся. А крапіўнік – гэта птушка. Ніколі не чула такую назву. І я таксама. А з гэтай птушкай, між іншым, абавязкова трэба пазнаёміцца. Яна вельмі прыгожая? Не, Вераніка. Арыгінальнай знешнасцю крапіўнік пахваліцца не можа. Да таго ж ён зусім маленечкі. Менш за знаёмага нам вераб'я? Уяві сабе, Кася. Назва пякучая, а птушка нагадвае мяккі пухнаты шарык. А чаму мы абавязкова павінны пазнаёміцца з крапіўнікам? Бо ў гэтай дробнай птушкі незвычайна гучны і прыгожы голас. Няўжо крапіўнік спявае прыгажэй за салаўя? А вы паслухайце самі. Птушкі выводзяць разнастайныя трэлі, якія аматары параўноўваюць са спевамі салаўя альбо канарэйкі. Прыгожа спявае, сапраўдны талент. А ў нас яго можна пачуць? Можна. Некаторыя крапіўнікі застаюцца ў Беларусі на зімоўку. Але спяваць у поўную моц яны будуць толькі вясной. Менавіта так, Вераніка. Шкода. Лесік, навошта ты сапсаваў мне настрой? Я б хацела зараз паслухаць крапіўніка, а прыйдзецца чакаць да вясны. Нічога, Кася. Затое зараз ты можаш разам з сябрамі паглядзець чарговы ранішні мультфільм. І твой настрой адразу выправіцца. Добра, угаварыў. Мыцік, сябры. Сябры, час нашай праграмы выйшаў. Але не сумуйце, хутка мы сустрэнемся зноў. Правядзіце сённяшні дзень карысна. Цікава. І самае галоўнае, весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым